Дзень добры, шановнае панства! Вёска Дарова. А знаходзіцца гэтая вёска у Ляхавіцкім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства літоўскае. А сёння рэспубліка Беларусь. Ну, відаць, назва вёскі паходзіць ад слова «дараваць». Мусіць, калісьці, хтосьці, камусьці гэту вёсачку падараваў, а той не стаў прыдумляць ніякую новую назву, а так і назваў Даравана. Дарова. Ну ты што? Хадземце знаёміцца з яе гісторыяй. Наперад! Гісторыя гэтай вёскі, паважанае панства, вельмі даўняя. Уявіце сабе, што гэтая вёска Дарова вядома яшчэ аж з 15 стагоддзя. Уяўляеце? У 1440 годзе тут вось у Дарова быў збудаваны святы касцёл. Ну, а калі жа вось хрысціянскія храмы звычайна будавалі на паганскіх капішчах. Бо такія месцы лічыліся месцам сілы. І зусім магчыма, што тут у Дарова і было такое месца сілы, вось паганскае капішча, на якім збудавалі касцёл у 1440 годзе. Ну дык вось касцёл тут у Дарова збудаваў, ну, фундуш даў на будаўніцтва касцёла наваградскі намеснік Пятро Мантыгірдавіч. Гістарычная даведка. Пётр Мантыгірдавіч нарадзіўся каля 1390 года, памёр у 1459 годзе. У час заключэння гарадзельскай уніі разам з братамі і родзічамі прыняў герб Вадвіч, стараста падольскі, маршалак надворны, намеснік наваградскі і маршалак земскі. З 1434 года сябра рады вялікага князя Жыгімонта і Казіміра. Ад Казіміра атрымаў іўе. Шляхцічы Мантыгірдавічы, паважанае панства, а вось у 14-15 стагоддзі у нас, у Вялікім княстве літоўскім, былі такія дзяржаўныя дзеячы і буйныя землеўладальнікі. Во што. Ну і на свае грошы яны на нашых землях, значыцца, будавалі святыя храмы. Ну, я вам скажу, што ў тым далёкім 15 стагоддзі тут вось у Дарова ўжо быў панскі двор. І на працягу 15 стагоддзя, значыцца, Дарова было уласнасцю такіх нашых шляхецкіх беларускіх радоў, як Пяткевічы і Малышчыны.
2000. Ну, а ў 1540 годзе, дарэчы, вось тут быў збудаваны ўжо новы касцёл. Ну, той, мусіць, згарэў падчас якой вайны. Ну, і тады ж, у 1540 годзе, тут была заснавана Дараўская каталіцкая парафія Віленскага біскупства. А ў 1561 годзе Дарава ўжо ўскрозь пазначана як мястэчка. Мястэчка Дарава Наваградскага воеводства. У 16 стагоддзі, пажанае панства, гэта было вось мястэчка Дарава, а каля мястэчка вось тут было шмат маёнткаў з такой жа амаль назовай. Тут былі маёнткі з назовамі Дораву, Дораў, Дэраву. Ну і ўладарамі гэтых маёнткаў былі такія шляхцічы, як вось Дараўскія, Гастонскія, Пузыны, Богдановичы. Ну, але вось у 1654 годзе пачалася вельмі страшная вайна 13-гадовая. На наше Вялікае княства Літоўскае напала маскоўская дзяржава. І падчас гэтай 13-гадовай вайны з маскоўскай дзяржавай вось мястэчка Дарава цалкам было знішчана, ўсё тады было спалена, і мястэчка тады згарэла, і навакольныя маёнткі. І звесткі вось пра Дарава пачалі зноў з'яўляцца толькі пад самы канец 17 стагоддзя. У 1680 годзе тут вось у Дарава ўжо была, значыцца, пазначана уніяцкая драўляная царква святога Мікалая. Ну і яшчэ вось тут быў заснаваны уніяцкі базылянскі манастыр, а пры манастыры была яшчэ і уніяцкая свята-троіцкая царква. Ну, але вось калі мы пасля падзелу Рэчы Паспалітай патрапілі ў расійскую імперію, то на уніяцтва пачаўся ціск, і ў 1828 годзе уніяцкі базылянскі дараўскі манастыр быў закрыты. Той уніяцкі базылянскі манастыр стаяў недзе вось тут, на гэтай вось гары. Ну і калі закрылі уніяцкі манастыр тут у Дарава, то і свята-троіцкую царкву пры манастыры уніяцкую пазней перадалі ўжо праваслаўным. І царква тут жа свята-троіцкая стала праваслаўнай царквой. Ну а недзе ў 1860-х годах замест той старой уніяцкай ўжо на яе месцы збудавалі новую мураваную праваслаўную царкву. Але падчас вось першай сусветнай вайны, тут, калі былі моцныя баі, то тая царква была знішчана. І вось захаваўся фотаздымак 1912 года. Вось так тая царква колись выглядала. А вось гэтая свята-троіцкая праваслаўная царква была збудавана вось на тых колішніх падмурках у 2012 годзе.
У Дарова сёння існуюць дзве праваслаўныя царквы. Вось Свята-Троіцкая царква і гэта Свята-Мікалаеўская царква. І вось гэтая царква была збудаваная тут на могілках вясковых святаром Лапацінскім яшчэ аж у 1922 годзе. Ну, яна ўся драўляная, а цэгла яе абклалі зусім нядаўна. І вось гэтая царкоўка Свята-Мікалаеўская лічыцца гісторыка-культурнай каштоўнасцю і ахоўваецца дзяржавай. У часы Вялікага княства Літоўскага вось тут у Дарова быў манастыр уніяцкі і дзве уніяцкія царквы, а таксама быў касцёл. І вось уніятаў хавалі на уніяцкіх могілках, дзе сёння знаходзіцца праваслаўная Свята-Мікалаеўская царква, і сёння гэта ўжо праваслаўныя могілкі. Ну, а каталікоў хавалі на каталіцкіх могілках. І тут вось захаваліся старажытныя каталіцкія могілкі. І на гэтых старажытных могілках тут хавалі як простых вось прыхажан, так і шляхту. І вось тут на гэтых могілках пахаваны прадстаўнікі наша знакамітага шляхецкага беларускага роду бохвіцаў. А вось першы, хто з бохвіцаў прыехаў сюды на Ляхаўшчыну і набыў тут сабе двор у 1838 годзе старыя вошкаўцы у пана Чарноцкага. А гэта быў Фларыян Бохвіц. Гістарычная даведка. Бохвіц Фларыян. Нарадзіўся 4 траўня 1799 года у мястэчку Мір Карэліцкага раёна. Памёр 9 жніўня 1856 года. Беларускі філосаф. Вучыўся ў Нясвіж. Вывучаў права ва універсітэтах Кіева і Вільні. Быў сябра Наваградскай карпарацыі адвакатаў. З 1838 года жыў у Вошкаўцах, сёння Ляхавіцкі раён. Займаўся сельскай гаспадаркай і навукова-літаратурнай дзейнасцю. Асноўныя працы выдадзеныя ў Вільні. Сутнасць маёй думкі, аснова маіх думак і пачуццяў, думкі пра выхаванне чалавека. Фларыян Бохвіц – прадстаўнік хрысціянскага кірунку філасофскай думкі на Беларусі. Крытычна ставіўся да вывучэння Гегеля, які атаясамляваў Бога і розум, што недапушчальна ні тэарэтычна, ні маральна-практычна, бо гэта прыводзіць да зніжэння рэлігійнасці, бянтэжыць думы, псуе адносіны паміж людзьмі, выказваўся Фларыян Бохвіц. Знакаміты філосаф Фларыян Бохвіц нарадзіўся ў мястэчку Мір. Значыцца, і ягоны бацька Рамуальд Бохвіц быў пратэстантам, а маці Паўліна з роду Борза-багатых была каталічкай. Вось яна і выхавала сына такім шчырым каталіком. Дарэчы, вось Фларыян Бохвіц быў у шлюбе з сястрою маці Адама Міцкевіча з малодшай, з Паўлінай Маеўскай. І вось Паўліну Маеўскую і Фларыяна Бохвіца вось тут на гэтых могілках каталіцкіх ля касцёла калісьці і пахавалі. І на помніку філосафа быў выбіты такі надпіс: «Твой прыклад няхай паказвае нам шлях праўды». Але вось не так даўно, паважанае панства, ўжо ў 21 стагоддзі вось надмагільны помнік філосафа Фларыяна Бохвіца быў разбіты, а магіла была знішчана. На тым месцы зрабілі новае пахаванне. Хаця вось гэтыя могілкі старажытыя даўно ўжо закрыты для пахавання. І праз дарогу ёсць новыя могілкі каталіцкія. Ну і гэтыя вось могілкі старажытныя лічацца гісторыка-культурнай каштоўнасцю і ахоўваецца дзяржавай. Гэта вось
Пры жыцці чалавеку шмат чаго трэба, а калі ён памірае, то што ж чалавеку трэба? 4 дошкі ды зямлі, 2 на метр і ўсё. І зямля, што здаецца на ўсіх могілках, яна аднолькавая, сырая. Ну, але вось пару яшчэ над магіллю знакамітага роду бохвіцаў на гэтых старажытных могілках пакуль захавалася. Бохвіцы былі вось шчырымі каталікамі і жылі тут недалёка ў сваім маёнтку, а сюда ездзілі у Дарова да касцёла. І вось той касцёл быў знішчаны падчас Першай сусветнай вайны. Засталіся фотаздымкі таго дараўскага касцёла, вось так ён выглядаў. А на тым вось месцы, дзе калісьці стаяў касцёл той, паставілі вось анёла, бо здаўна лічылася і лічыцца, што на месцы, дзе калісьці быў храм, то там спяваюць сёння анёлы. Калі пачалася Першая сусветная вайна, то вось мясцовыя жыхары званы з касцёла знялі і схавалі вось тут у рэчцы Шчара, затапілі іх. Ну а падчас вайны менавіта тут праходзіла лінія фронту, і тут было ўсё зрыта снарадамі. Тады ж была знішчаная царква, касцёл, ну і наогул уся вёска. І калі пасля вайны людзі пачалі вяртацца сюды, адбудоўвацца і пачалі шукаць званы вось з касцёла ў рэчцы, то знайсці яго тут не маглі. Так гэтыя званы з касцёла колішнія і па сённяшні дзень ляжаць у Шчары. Пасля Першай сусветнай вайны вось мясцовыя каталікі разам з ксяндзом Казімірам Ваньковічам пачалі адбудоўваць сваю святыню вось над Шчарай, свой касцёл. Ну, але грошай не было на будаўніцтва, і тады вось Казімір Ваньковіч разам з мясцовымі мужикамі капаў гліну тут каля вёскі, і з гэтай гліны рабілі цэглу для будаўніцтва касцёла. Але гліна гэтая трэскалася, будаўніцтва ішло вельмі марудна. Ну, а ў 1931 годзе вось сюды у Дарова прыбыў новы ксёндз Станіслаў Шаплевіч. І ксёндз Станіслаў Шаплевіч пабачыў, што тут вакол Дарова вельмі шмат захавалася вось гэтых нямецкіх бліндажоў і дотаў. І ён з мясцовымі мужикамі пачалі з гэтых бліндажоў нямецкіх высякаць блокі. Выяўляеце, якая праца? І з гэтых блокаў яны пачалі будаваць касцёл тут у Дарова. І будаўніцтва ішло аж 7 гадоў. І праз 7 гадоў у 1938 годзе сюды прыехаў біскуп Казімір Букраба і асвяціў касцёл, як і папярэдні, пад тытулам «Унебаўзяцця Найсвяцейшай Паны Марыі».
Падчас Другой сусветнай вайны ў 1944 годзе вось касцёл дараўскі быў моцна пашкоджаны. І калі яго пачалі пасля вайны аднаўляць, рамантаваць, нават там знайшлі не разарваўшыся адзін снарад. Ну, але калі людзі касцёл адрамантавалі, адбудавалі яго наноў, то ў 1949 годзе касцёл людзей адабралі і зрабілі ў ім склад. Ну, а калі прайшлі тыя страшныя гады гэтага ліхалецця і храмы пачалі вяртаць людзям, то мясцовыя каталікі пачалі патрабаваць, каб ім аддалі вось будынак касцёла, які яны самі будавалі. Але тут чэрці пачалі так круціць хвастамі, тупаць капытамі, так вашыўцы вось не хацелі, каб людзям храм Божы вярнулі, што ўзялі і ў 1986 годзе касцёл вось падпалілі, будынак касцёла. І ён згарыў, засталіся стаяць толькі адны сцены. Але вось кажуць, што у Бога няма нічога немагчымага. Людзі сабралі грошы і на свае ўласныя грошы адбудавалі сваю святыню. І касцёл сёння дзейнічае, як і колісь. А перед касцёлам вось людзі паставілі помнік свайму ксяндзу, будаўніку храма Станіславу Шаплевічу. Лёс ксяндза Шаплевіча быў, паважанае панство, непросты, вельмі непросты. Калі вось у 1939 годзе пачалася другая сусветная вайна і сюды ўвайшлі бальшавікі, то яны хацелі арыштаваць ксяндза, але людзі схавалі яго. Ну а калі ў 1941 годзе сюды падчас другой сусветнай вайны ўвайшлі ўжо немцы, то яны таксама хацелі арыштаваць ксяндза, і зноў яму давялося схавацца вось па людскіх хатах. Ну а калі скончылася другая сусветная вайна, ксёндз Станіслав Шаплевіч пачаў аднаўляць вось парафію дараўскую, але яго зноў бальшавікі хацелі арыштаваць, і зноў яму прыйшлося хавацца ў людзей мясцовых па хатах. І толькі ў 1948 годзе вось бальшавікам удалося арыштаваць тут ксяндза Станіслава Шаплевіча. І вось мясцовыя жыхары яшчэ ўзгадваюць, як яго білі пасярод вуліцы, і адзін анкаведыст усё крычаў на яго: «Сдавай оружие, где твоё оружие?» І ксёндз яму сказаў, што оружие маё — гэта крыж святы.
І вось ксяндза судзілі на 25 год сталінскіх лагероў. І толькі пасля смерти Сталіна, калі вось ні ў чым не павінных людзей пачалі выпускаць з гэтых савецкіх лагероў, то тады ж выйшаў з гэтых лагероў ні ў чым не павінны і ксёндз Станіслав Шаплевіч. Ён прыехаў у Дарова, але тут касцёл быў зачынены, парафію яму тут аднавіць не дазволілі. Ён паехаў у суседнюю вёсачку і там вось у сваёй хаце зрабіў такі тайны касцёльчык, куды людзі прыходзілі вось на святы, а таксама прыходзілі крысціць сваіх дзетак. І памёр ксёндз Станіслав Шаплевіч у 1975 годзе. Пахавалі яго тут у Дарова на мясцовых могілках. І вось кажа, што вось гэтая крыж-каплічка была збудавана таксама тут менавіта пры ксяндзу Станіславу Шаплевічу. Яшчэ ў 1907 годзе вось тут, у Дараўскім, яшчэ драўляным касцёле ксяндзом служыў Фабіян Абрантовіч. Фабіян Абрантовіч сябраваў з Янкам Купалам, і гэта менавіта ён быў адным з ініцыятараў вось правядзення ў Мінску ў 1917 годзе з'езда беларускага вось каталіцкага духавенства. Фларыян Бохвіц, які вось быў пахаваны тут у Дарова, калісьці казаў, што сумленне чалавечае гэта і ёсць голас Бога. І так як птах не кіруецца сваім інстынктам і не ляціць у вырай разам са сваім статкам, так і чалавек, калі не слухаецца свайго сумлення, то пачынае падаць духам. І Фларыян Бохвіц сказаў, што толькі сумленне і праўда ёсць наш надзейны ветразь на жыццёвым шляху. Поспехаў, паважаныя, ўсім самага найлепшага. Да пабачэння!